Бясплатныя грошы проста так. Не, гэта не рэклама мікразаймаў, не МММ і ўвогуле не спосаб заробку. Гэта канцэпт сацыяльнай праграмы. Для яе вам не трэба быць беспрацоўным ці пенсіянерам. Не трэба мець шмат дзяцей альбо інваліднасць. Дастаткова быць грамадзянінам сваёй краіны, якая вырашыла імплементаваць такую праграму. Вы, напэўна, падумалі, што Ты втираешь мне какую-то дичь. але не спяшайцеся выключаць відэа. Што, калі я вам скажу, што безумоўны базавы даход – гэта цалкам абгрунтаваная і рэалістычная канцэпцыя, а многія развітыя дзяржавы ўжо сур'ёзна задумваюцца аб яго ўвядзенні. Давайце разбярэм такія прыклады і паспрабуем палічыць, ці магчыма ўвядзенне UBI у Беларусі. А таксама паразважаем пра гэтую канцэпцыю з палітфіласофскага пункту гледжання. З вами Даніла Лаўрэцкі і вы на канале Моладзевага блоку. Безумоўны базавы даход – ідэя, здольная аб'яднаць як левых, так і правых. Не дзіўна, бо ў выразе «я не долар, каб усім падабацца» базавы даход – гэта літаральна долар. Шмат даляраў, ну ці рублёў. І калі з тым, чаму сацыялісты падтрымліваюць ідэю бескаштоўнай дапамогі, ўсё здаецца зразумелым, то чаму ж эканамічна правыя таксама могуць быць прыхільнікамі гэтай канцэпцыі? Уся справа ў ключавым прынцыпе, заключаным у самой назве – універсальнасць ці безумоўнасць. Дарэчы, таму і ў беларускай і расейскамоўным варыянце можна сустрэць два азначэнні базавага даходу – універсальны базавы даход і безумоўны базавы даход. Універсальнасць азначае, што грошы атрымліваюць усе жыхары грамадства незалежна ад іх узросту, гендера, занятасці ці даходу. То бок, безумоўны базавы даход не імкнецца пераразмяркоўваць багацце і не прыярытызуе пэўныя сацыяльныя групы. Так, для самых бедных гэтыя грошы хутчэй за ўсё апынуцца куды больш карыснымі. Базавы даход можа дапамагчы забяспечыць базавыя патрэбы. Выйсці з пасткі беднасці, перакваліфікавацца і знайсці годную працу. Але безумоўны базавы даход у гэтай канцэпцыі гэта права. Права чалавека такое ж неад'емнае, як права на жыццё, свабоду ці працу. Так што на тыя ж самыя грошы змогуць прэтэндаваць і больш заможныя людзі. Яшчэ аднім тэйкам на карысць UBI з пазіцыі эканамічна правых з'яўляецца памяншэнне памеру дзяржаўнага апарату. Абслугоўванне шматлікіх сацыяльных праграмаў можна будзе скасаваць. Ну, напрыклад, пенсіённая сістэма, цэнтры занятасці, дапамога па інваліднасці і іншыя пераразмеркавальныя сістэмы адыдуць у мінулае. Спатрэбіцца толькі адна установа, якая займаецца абслугоўваннем выдачы грошаў. З такім радыкальным падходам хутчэй за ўсё не пагадзяцца левыя, якія лічаць, што UBI павінен быць дадаткам да дзейснай сістэмы сацыяльных гарантый. Аднак рэалістычнасць левага падыходу выклікае яшчэ большыя сумневы. Але далей мы раскрыем прымеры эксперыментаў, якія ў тым ліку маюць на ўвазе левы падыход. Увядзенне UBI без скарачэння іншых сацыяльных праграмаў. Паглядзім, як гэта можа выглядаць на практыцы. Сама ідэя безумоўнай фінансавай дапамогі ад дзяржавы абмяркоўвалася філосафамі і эканамістамі яшчэ з 16 стагоддзя. Але ў апошняе дзесяцігоддзі яна адрадзілася асабліва актыўна. У дзесятках краінаў рэгіонаў па ўсім свеце ўрады сталі запускаць пілотныя праекты па ўвядзенню UBI. Аднак, строга па дэфініцыі, толькі адзінкі з іх сапраўды можна назваць чыстымі эксперыментамі. Чаму? Ну, зыходзячы з самой назвы UBI, фінансавая дапамога павінна быць а. універсальнай, значыць здавацца ўсім грамадзянам, і б. базавай, значыць быць дастатковай, каб пакрыць усе базавыя патрэбы. На практыцы ж усе падобныя праекты вылучалі дапамогу толькі эксперыментальнай групе. Так, для чысціні эксперыменту група абіралася рандомна, але такі падыход не даваў магчымасці вымераць вынік для грамадства ў цэлым, бо для таго, каб даваць грошы ўвогуле ўсім, неабходна вельмі шмат грошаў. Напрыклад, каб забяспечыць UBI усіх жыхароў США, неабходна больш за 3 трыльёны даляраў у год, што складае 3/4 ўсяго гадавога федэральнага бюджэту. Для таго, каб вылучыць такую суму з бюджэту, нават для краін, якія могуць хаця б тэарэтычна такое дазволіць, гэтыя грошы ўсё ж такі трэба недзе ўзяць. Дзесьці насамрэч заўсёды азначае толькі адно – у падаткаплацельшчыкаў.
А калі падвысіць падаткі ці ўвесці падатак на багацце, як прапануюць некаторыя левыя прыхільнікі UBI, самыя заможныя людзі пачнуць выязджаць з краіны і выводзіць свае капіталы, што ў выніку згуляе мінус для ўсяго грамадства. У іншых пілотных эксперыментах дапамога давалася аднаразова. Такі варыянт супярэчыць прынцыпу сталасці выплат і таму таксама не мог даць неабходнае для паўнавартаснага аналізу даныя. Так што галоўная перашкода паміж утопіяй і рэчаіснасцю вельмі трывіальна. Кошт пытання. Але існуюць і іншыя асцярогі. Што, калі мы дадзім грошы бяздомным і беспрацоўным, а яны проста прап'юць іх ці выдаткуюць на гераін? Каб адказаць на гэтае пытанне, у Лондоне ў 2009 годзе правялі эксперымент, натхнёны ідэяй UBI. 13 бяздомным людзям выдалі 3000 фунтаў, прыкладна $5000, без аніякіх абавязацельстваў. Арганізатары даследавання спрабавалі высветліць, як менавіта будуць выдаткоўвацца гэтыя грошы. У выніку удзельнікі апынуліся вельмі асцярожнымі ў сваіх марнаваннях, выдаткаваўшы ў сярэднім па 800 фунтаў кожны ў першы год. 7 з 13 асобаў атрымалі жытло. Некаторыя ўдзельнікі запісаліся на курсы садоўніцтва і кулінарыі. Іншыя добраахвотна пайшлі ў рэабілітацыйны цэнтр. Адзін з удзельнікаў па імені Саймон, які ўжываў гераін на працягу 20 гадоў, распавёў, як ён пачаў клапаціцца пра сябе і збіраецца вярнуцца ў сям'ю. Вядома, наколькі натхняльнымі не гучалі б такія гісторыі, эксперымент з 13 бяздомнымі ў цэнтры Лондона мала адлюстроўвае такія глобальныя працэсы, як занятасць, узровень беспрацоўя і агульны дабрабыт усяго грамадства. Таму, каб зразумець ідэю UBI лепш, давайте паглядзім на самы фундаментальны і доўгатэрміновы аляскінскі эксперымент. Створаны ў 1982 годзе пастаянны фонд Аляскі працягвае выдаваць грошы амаль усім жыхарам штату. Грошы з'яўляюцца дывідэнтамі з продажу нафты, якой у штаце хапае. Привет расіянам! Памер выплат вагаецца ад $2 до $3000 штогод. Відавочна, што нават 3000 ў год не набліжаюцца да сумы, здольнай пакрыць базавыя штомесячныя патрэбы амерыканца. Аднак нават гэтая сума прадэманстравала неблагія вынікі. Для таго, каб ацаніць эфектыўнасць дывідэндаў, даследнікі стварылі кантрольную групу з іншых штатаў – Мінесоты, Невады, Юты і Вайомінг. І параўналі паказчыкі з эксперыментальнай групай на Алясцы. У выніку эфект на занятасць, насупераць асцярогам, апынуўся станоўчым. Свабодныя грошы не толькі не прымусілі людзей працаваць менш, але і павялічылі занятасць на 2,3%. UBI таксама пазітыўна паўплываў на сацыяльныя, аналітычныя і фундаментальныя навыкі, такія як чытанне, пісьмо, крытычнае мысленне і агульнае прыняцце рашэнняў. З іншага боку, эксперымент паказаў і негатыўны ўплыў на механічныя кампетэнцыі, такія як абслугоўванне абсталявання ці рамонт, а таксама на тайм-менеджмент і менеджмент фінансаў. Магчыма, лішнія $3000 у год прымусілі жыхароў Аляскі крыху больш спакойна падыходзіць да ўліку свайго часу і фінансаў. Але, можа быць, у гэтым і няма нічога дрэннага. Карацей, вынікі аляскінскага эксперыменту ацэньваюцца пазітыўна. Беларусь, вядома, далёкая ад дабрабыту Аляскі ці Великабрытаніі. Аднак, давайце паспрабуем уявіць чыста гіпатэтычна, як бы мог выглядаць безумоўны базавы даход у Беларусі. Сярэдні штомесячны пражытачны мінімум, устаноўлены Міністэрствам працы, складае 364 рублі 40 копеек. Пражыць на іх, вядома, будзе тым яшчэ чэлленджам. Але давайце паспрабуем узяць менавіта гэтую суму. Усяго ў Беларусі 6,8 мільёнаў дарослага насельніцтва. Калі кожны з іх будзе атрымліваць пражытачны мінімум, спатрэбіцца каля 37 мільярдаў рублёў штогод. Сума сапраўды вялікая. Супадзенне ці не, але прыкладна столькі ж складае дзяржаўны бюджэт Рэспублікі Беларусь. А гэта значыць, што адмовіўшыся ад дзяржавы, а разам з тым і ад падаткаў, мы б маглі забяспечыць кожнага дарослага беларуса пэўным базавым даходам. Вызваленне ад падаткаў, дарэчы, прынесла б у сярэднім дадатковыя 942 рублі штомесяц. Але аб падатках, напэўна, варта зрабіць асобнае відэа. У любым выпадку UBI – гэта утапічная канцэпцыя. Сапраўды, прыклад эксперыментаў з бясплатнай раздачай грошаў прымушае задумацца, колькі дзяржава вылучае на апарат чыноўнікаў, сацыяльных працоўнікаў
і ставіць пад сумнеў эфектыўнасць сістэмы ў цэлым. Аднак UBI у правым разуменні, а гэта значыць з адмовай ад большасці існуючых сацыяльных праграмаў, немагчыма уявіць у першую чаргу з-за таго, што сама дзяржава не дапусціць страты кантролю над такой велізарнай колькасцю людзей. Бо справа не толькі ў бюракратах, але ў пенсіянерах, маладых сем'ях, малазабяспечаных і непрацаздольных людзях, чыёй грамадскай думкай, на жаль, лёгка маніпуляваць, даючы абяцанні аб пастаянным росце сацыяльных дапамог і выплат. Пры гэтым прадставіць увядзенне UBI па леваму сцэнары, а гэта значыць захаваннем большасці дзеючых сацыяльных праграмаў, можна хіба што ў нафтавых аазісах, кшталту Нарвегіі, Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў альбо Аляскі. Ці ў краінах з унікальнымі эканамічнымі сістэмамі, як Швейцарыя альбо Ірландія. А швейцарцы, дарэчы, не так даўно адхілілі ідэю UBI на чарговым рэферэндуме. А пра Ірландію ўвогуле трэба зрабіць асобны ролік. Насамрэч, кейс вельмі цікавы, і беларусам ёсць што падглядзець у ірландцаў. У любым выпадку, дзякуй, што паглядзелі гэты ролік да канца. Не забудзьцеся паставіць лайк, падпісацца на канал, калі яшчэ не зрабілі гэтага. І таксама можете падпісацца на наш Patreon альбо зрабіць аднаразовы данат. Усе спасылкі будуць у апісанні. З вами быў Моладзевы блог і да сустрэчы ў наступных відэа.